Кася, гляди, вось рэкі, як стужачкі, што цягнуцца да мораў і акіяну. Ага, а вось пустыні, горача тут носіць, як на патэльні. Таму там нічога і не расце. А вось тут горы. На іх яшчэ паспрабую узлезть. Добрага ранку, сябры. О, салют, Лесік. Прывітанне. Вось малайцы. Раніца толькі пачалася, а у вас ужо урок геаграфіі. Проста нам вельмі хочацца адправіцца ў падарожжа. Ну, хаця б і не ў сапраўднае, а ў віртуальнае. Памятаеш, мы ўжо былі ў такіх. Памятаю, памятаю. Я і сам не супраць. Дык ты з намі? З вами. Ура! Хочацца пабываць в розных краінах. Паглядзець на розныя краявіды. Ну тады паляцелі. Паляцелі! Біятачка, выбірай першае. Добра, зараз. Куды б ты хацела адправіцца? Я хачу некуды да мора, у цёплую краіну. Тады прапаную накіравацца у Грэцыю. Глядзі, большасць гэтай краіны знаходзіцца на паўвостраве, таму мора тут з усіх бакоў. Здорава! А Грэцыя нечым падобная на кляксу. Сапраўды нешта ёсць. А Італія на бот. Вось яна, побач з Грэцыяй. Ага! Значыць, так і запомнім. Італія як бот, а Грэцыя як клякса. А ў Грэцыі вельмі-вельмі цёпла, так? Так, там много сонца ўвесь год. А галоўны горад Грэцыі як называецца? Ты маеш на ўвазе сталіцу? Ага. Гэта знакаміты горад Афіны, адзін з самых старажытных і прыгожых ва ўсім свеце. Мае вельмі цікавую гісторыю са сваімі міфамі і легендамі. Ага, я некаторыя чытала. Гэта як казкі, вельмі цікавыя. Толькі зараз у Грэцыі вельмі спякотна. Тут і лепей восенню ехаць. Згодная. Ой, як жа цікава падарожнічаць. Хоць і не па-сапраўднаму, канешне. Абавязкова калі-небудзь адправімся ў сапраўднае падарожжа. А пакуль прапаную яшчэ раз добра падумаць, куды накіруемся і паглядзець мультфільм. Здорава, глядзім хутчэй. Мультик паглядзелі, куды накіруемся далей у нашай віртуальнай вандроўцы? Цяпер твоя чарга выбіраць, Кася. Ага. Трэба падумаць. О, Лесік, а ці ёсць на свеце такія месцы, куды ні разу не ступала нога чалавека? Ты пра ненаселеныя астравы? Ага. Такія на зямлі сапраўды ёсць. Іх вельмі многа, дарэчы. Правда? Ух ты, здорава! Вось бы на адным з іх пасяліцца, як Робінзон. А ты, Бета, паехала са мной? Вядома, а ты, Лесік? А я сумняваюся. А чаму гэта? Хачу вас папярэдзіць, дзяўчынкі. Большасць ненаселеных астравоў таму і бязлюдныя, што на іх жыць немагчыма. Ого, і ў чым прычына? Прычын шмат. Недзе таму, што няма пітной вады. Недзе бо такі клімат, што і сам не захочаш там жыць. Дзесьці зусім няма раслін. А без іх што за жыццё? Зразумела. О, шкада. Але ж мы можам выбраць прыгожы востраў з расліннасцю, а ўсё неабходнае з сабой узяць. Правда, Бета? Правильно. І не назаўсёды, а толькі на выхадныя туды адправіцца. Ага. Лесік, а што нам спатрэбіцца на ненаселеным востраве? Трэба падумаць. Лічу, туды трэба збірацца, як у паход. Прадугледзець усё. А мы прадугледзім, так, Бетачка? Так. Возьмем з сабой сукеначак і бантикаў і будзем сярод кветак, як феі хадзіць. Вы думаеце, гэта і ёсць самае галоўнае, што трэба ўзяць? Ну так, а што яшчэ? Думаю, Лесік намякае, што перш за ўсё з сабой трэба ўзяць пітную ваду. Правільна, і многа. Бо на трапічных астравах, якія вы апісваеце, вельмі спякотна. І вада там самая галоўная. Ну добра, ваду возьмем. А яшчэ ежу. І такую, каб магла ў гарачыні захоўвацца. Бо лядоўні на ненаселеным востраве вам не будзе. Не будзе? Дакладна, Касечка, яе там не знойдзеш. Шкада. І палатку не забудзьце, каб было дзе схавацца ад дажджу, калі што. Ого, колькі ўсяго трэба! Як гэта данесці? А замест прыгожых сукеначак давядзецца ўзяць зручнае закрытае адзенне, напрыклад, спартыўнае, а яшчэ шапачкі і абутак, таксама закрыты. Лепей за ўсё гумавыя боты. А
Але чаму? Каб ратавацца ад розных кусачых, лятучых і паўзучых насякомых і жывёл. Ой, а яны там што будуць? Ха, а вы думалі, яшчэ колькі сядзяць, вас чакаюць і аблізваюць. Мы так не дамаўляліся. Не дамаўляліся. На што нам такі востраў, калі там столькі небяспекі? Ага, нам і тут падабаецца. Можна спакойненька ў прыгожых сукеначках пасядзець і мульцік паглядзець. Ну і правільна, ён якраз пачынаецца. Ну што, працягваем наша віртуальнае падарожжа? Працягваем. Якія ёсць прапановы, куды накіруемся? Пра ненаселеныя астравы мы ўжо пагаварылі. А ці ёсць ненаселеныя кантыненты? Я ведаю, ёсць адзін. Гэта Антарктыда. Яна знаходзіцца на самым поўдні. Правільно. А хіба там ёсць зямля? Там жа толькі лёд і снег. Доўгі час людзі таксама так лічылі. Але гэта не так. Аказалася, што пад льдом паўднёвага полюса хаваецца цэлы мацярык. Вось дзіва! І як яго можна было знайсці, калі ён увесь час схаваны пад снегам? Сапраўды, гэта было няпроста. Толькі ў 1820 годзе туды накіравалі навуковую экспедыцыю, і Антарктыду ўсё ж знайшлі. Вось так і быў адкрыты шосты да таго невядомы кантынент. Здорава! Але, здаецца, там вельмі холадна. Яшчэ як! Тэмпература зімой дасягае ажно мінус 90 градусаў. Ого! Антарктыда месціцца ў паўднёвым паўшар'і. У нашым паўночным зараз лета, а там якраз зіма. Ой, нават не верыцца, што недзе такія страшэнныя маразы, калі тут у нас так цёпленька. А ведаеце, якой таўшчыні лёд у Антарктыдзе? Якой? Ля полюса амаль 2 кіламетры. 2 кіламетры! Гэта ж як ад адной станцыі метро до другой! Усё правільна, толькі ў глыбіню. Вось дык ну! Ну там дакладна ніхто жыць не зможа у такіх льдах. Ну, з людзей там насамрэч толькі навукоўцы, якія на некаторы час туды прыязджаюць, каб даследаваць загадкавы кантынент. О, а я што кажу? Але жыццё ў Антарктыдзе ўсё ж такі ёсць. Неверагодна, і хто ж там жыве? Розныя жывёлы, пінгвіны, цюлені, палярныя птушкі. А ў вадзе пад льдамі рыбы і кіты. Сустракаюцца там нават і насякомыя. І там яны жывуць? А вы думалі? Кусачыя? Вядома. Жах! І як усе гэтыя жывёлы холаду не баяцца? Прызвычаіліся. Да таго ж яны селяцца толькі на ўскрайках Антарктыды, дзе да льдоў падыходзіць мора. Там цяплей. А наколькі цяплей? Ну, можа, градусаў мінус 30 будзе. Гэта цяплей? Усё роўна, халадэча. Лета мінус 30. Ну вы ўяўляеце? Але палярныя жывёлы навучыліся жыць нават у гэтых суровых умовах. Ну што, завітаем як-небудзь у Антарктыду, пазнаёмімся з імі? Ведаеш, Лесік, нам з Казі спачатку трэба пашыць цёплае футра. Ага, ну і ботики самыя цёплыя знайсці. Да таго ж з лета ў зіму зусім не хочацца трапляць. Мы лепей па інтэрнэце з імі пазнаёмімся. Зразумела, вам болей падабаюцца цёплыя краіны. Ага. Ну і добра, тады Антарктыду не заносім у спіс нашых сапраўдных вандровак. Не заносім. І вось яшчэ што. Што? Давайте лепей зараз мульцік глядзець. А, прапанова прымаецца. А зараз пракладваем маршрут нашых будучых сапраўдных вандровак. У Грэцыю едзем? Не! Далёка, і летам там вельмі горача. У Антарктыду? Не! Там вельмі холадна. Лепей па нашай роднай Беларусі павандруем. Правільна, у нас столькі прыгожых мясцін. Ага. Але да любога падарожжа трэба добра рыхтавацца. Пачнём зараз жа. Толькі з гледачамі развітаемся. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры! Сустрэнемся з самага ранку. У нашым добраранку!